29 снежня 2017 году. Вось так выглядае дорога, про якую генеральны дырэктар Магілёўскага облдорстроя сказаў, што гэта добрая, нармалёвая гравейка. Магілёўскі раён, дорога злучае шашу М4 Менск-Магілёў з вёскай Сенькава. Да областного центра наўпрост літаральна не больш за 5 кіламетраў. І увесь год круглы прыблізна ў такім аднолькавым стане знаходзіцца гэтая файная, добрая, нармалёвая гравейная дорога. Гэта яміны, гэта лужыны, гэта пастаянна бітыя ламаныя машыны, якія проста развальваюцца, рассыпаюцца. І гэта вось такія паходы по такім брудзе, по гэтых лужынах да цывілізацыі, ад гэтага нашага цэнтру сусвету вёскі Сенькава да абласнога цэнтру. А воз і ныне там, як той казаў, усе нашы дэпутаты з гэтым вельмі мірна і спакойна жывуць і суіснуюць і ні аб чым не клапоцяцца пра стан наваколля, пра сітуацыю, у якой жывуць іх аднавяскоўцы, іх выбаршчыкі.